Вось той самы момант, калі афіцыйна ўсім прывітанне, добры вечар, калі у вас вечар і дзень, калі ў вас дзень. Вельмі рады бачыць вас на нашай першай онлайн-дыскусіі ад праекта «Сектар». Маёй першай у гэтым культурніцкім сезоне. Маё імя Каця Раманчык, я ініцыятарка праекта і таксама адна з нешматлікіх публічных прадстаўніц нашай каманды. І сёння у нас важны дзень, доўгачаканы дзень. Мы збіраемся не толькі на онлайн-размову па тэме мабільнасці культурніцкай, як было анансавана ў абвестцы, але і мы маем вялікае ўнутранае свята для каманды. Мы запускаем веб-версію нашага праекта, веб-платформу «Сектар онлайн», пра якую я таксама распавяду. І гэта быў акурат той сюрпрыз, пазначаны ў першым нашым анонсе. А другая частка размовы, яна будзе прысвечана абмеркаванню культурніцкай мабільнасці, праграмам, найбуйнейшым 3 праграмам культурніцкай мабільнасці, якія зараз прапануюцца для беларусаў і ў прыватнасці для беларускіх дзеячаў культуры. Дякую. Уласна, як будзе пабудаваная гэтая сустрэча? На пачатку я б хацела скарыстацца момантам і распавесці пра нашу платформу і запрасіць вас ёй карыстацца. Толькі хвілінку, калі ласка. Я нешта расхвалявалася апошнія пару хвілін. Секунду, вярнуся. Такім чынам, некалькі важных словаў пра нашу платформу. Мы стварылі платформу, мы пазіцыянуем яе менавіта як платформу, у якой хочам скамбінаваць медыа-кантэнт для культурніцкай супольнасці. Тут мы маем на ўвазе і прафесійную супольнасць, людзей, якія займаюцца культурай, творчымі індустрыямі, працуюць у грамадскім сектары таксама, як сваю прафесійную дзейнасць, але і людзі, якія актыўна цікавяцца культурай і удзельнічаюць у праектах, якія ўплываюць на важныя і пазітыўныя змены ў нашай краіне і па абодва бакі мяжы, наколькі гэта магчыма у актуальных умовах. І, канешне ж, наш такі цэнтральны кантэнт — гэта магчымасці ў працяг дзейнасці канала. Фактычна мы хочам зрабіць і прапанаваць і развіць зручны агрэгатар open-call, агрэгатар магчымасцяў, якія важныя адсочваць нам прафесійнай дзейнасці. Зараз мы працуем з унутры беларускімі праграмамі, што датычыцца сайта. На канале мы будзем працягваць публікаваць і збіраць замежныя праграмы і беларускія таксама. А што датычна замежных магчымасцяў на платформе, гэта опцыя будзе дадавацца паступова і ўжо трошкі у іншай логіцы. Я спадзяюся, што праклікалі фільтры. Нам агулам вельмі цікава, як вы ацэньваеце зручнасць. Мы будзем удасканальваць механіку працы з абвесткамі, але ў любым разе мы спадзяёмся, што гэта дадатковы сервіс, які будзе спрыяць паскарэнню пошуку нейкіх івентаў, якія важна адсочваць і важна персаналізаваць пад ваш прафесійны профіль. Прыкладна тая ж сітуацыя з афішай. Мы проста не можам апрацаваць тую колькасць абвестак, якую нам дасылаюць, і
з гэтай прычыны мы развіваем і афішу, хаця тут уже будзе іншая логіка развіцця ў параўнанні з магчымасцямі. Мы будзем дадаваць новыя тыпы контенту і ў першую чаргу такога, который контент, які дапамагае арыентавацца ў праграмах для прафесійнага развіцця, у тым, як працуе та ці іншая інфраструктура ў кантэнце, які спрыяе абмен досведам і такой прамоцыю, падсвечванню нашых зорак, людзей, якія ствараюць культуру в такіх розных ролях і публічных, і у бэкстейджавых. Я буду рада адказаць на все пытанні. Мы можам мы готовы абмяркоўваць, што вам падабаецца, што не падабаецца у самых розных фарматах, да, у прыватных размовах, у чаціку сектара, праз нашы каналы адміністравання ў тэлеграме. У любым выглядзе на ваша зваротная сувязь будзе нам вельмі карысная. А зараз, уласна, праект, у межах якога, я выбачаюся, трэба перадыхнуць. Зараз, власна, тэма сённяшняй сустрэчы нагодай для самой пастаноўкі тэмы для сённяшняй размовы стала наша праца у партнёрстве з міжнароднай сеткай On The Move. Гэта міжнародная сетка культурніцкіх інстытуцый, якія займаюцца прамоцыяй і адвакацыяй тэмы культурніцкай мабільнасці. У гэтую сетку выходзіць каля 65 арганізацый культурніцкіх па розным глобальна, да, ў самых розных краінах, не толькі ў Еўразіязе. І па фармаце, па сутнасці дзейнасці гэтай арганізацыі вельмі розныя, але яны аб'яднаныя прамоцыяй і абаронай разнастайнасці форм мабільнасці для дзеячаў культуры. І таму, умоўна, актуальны месяц, верасень у нас прызначана тэма мабільнасці. Мы збіраем і мапуем магчымасці, якія утрымліваюць гэты кампанент мабільнасці. Фактычна мы сістэматызуем тое, што тыя праграмы, тыя арганізацыі, якія прапануюць такую опцыю, фактычна гэта рэзідэнцыі, гэта інстытуцыянальныя інстытуцыі кшталту Гётэ-інстытута, калісьці польскага інстытута дыпламатычных прадстаўніцтваў, то бок арганізацыі, якія займаюцца культурніцкай дыпламатыяй, альбо прафесійнай сеткі фестываляў і так далей. Гэтую разнастайнасць мы спрабуем апісаць. Гэта размова сённяшняя нам неабходная для таго, каб ацаніць, як адбываюцца, як ладзяцца праграмы, скіраваныя канкрэтна, выключна, найперш на мабільнасць для беларусаў, для беларускіх адмыслоўцаў і, безумоўна, з фокусам на культуру традыцыйна. Пры гэтым, працуючы над гэтай тэмай у гэты перыяд, мы задаліся пытаннем, то бок фактычна мы ва ўмовах пачатку культурніцкага сезону і пэўна перасменкі ў адкрытых конкурсах ад гэтых праграм знаходзімся, да, і мы падумалі, што было б класна ацаніць тое, што ўжо паспела адбыцца за апошнія 2-3 гады у межах дзейнасці самых вялікіх, самых вядомых праграм мабільнасці і паразважаць з пункту гледжання такога закуліснага, менеджерскага, як працуюць гэтыя праграмы і што плануецца ўдасканаліць, калі плануецца запусціць новыя колы і падобныя пытанні. І сёння ў нашай размове прымуць удзел менеджеры, людзі, якія адмініструюць
вядуць адміністрацыйную работу ў гэтых праграмах і як будзе пабудаваная размова. У нас усе нашы госці прапанавалі падрыхтавалі міні-прэзентацыі па пытаннях, которые мы падрыхтавалі загадзя, і мы паслухаем 3 выступы фактычна, пасля кожнага вы можете задаць сваё пытанне. І нашы шановныя госці, я зараз іх прадстаўлю, і я папрашу вас таксама коротко прывітацца. Наталья Юроўская, координаторка программы мобильности МОСТ, напевно, докладно самый сталый, самый протяглый по часе, по колькасці гадоў працы ў Беларусі программы мобильности скіраваны на вялікую колькасць професійных сфер дзейнасці. Таксама Богдан Хмельницкі, рэгіянальны, не ведаю, чаму слова рэгіянальны, нацыянальны координатор по Беларусі программы Youth for Culture, якога вы ведаеце таксама па інфасесіях, которые мы ладзілі адмыслова для гэтай праграмы. І Надзея Гарэцкая, намесніца кіраўніка Беларускай рады культуры, якая распавядзе пра тое, як працуе праграма Art Power Беларусь, які в основу робіцца арганізатарамі. Такім чынам, я просто нагадаю, што наши спикеры атрымалі фактычна такое хатняе заданне у выглядзе спісу пытанняў. І выступы будуць грунтавацца на іх, але, магчыма, не толькі. Я заахвочваю вас дзяліцца, задаваць пытанні на удакладненне. Спадзяёмся вылучыць час на гэту размову. Я хотела б яшчэ одну фінальную ремарку сказаць. Паколькі гэта такая рэфлексійная сустрэча, мы не зможам удзяліць шмат часу нейкім спецыфічным тэхнічным пытанням дзеяння канкрэтных праграм. Мы паспрабуем весці размову ў рэчышчы па дагульненню пра тое, якія асноўныя асаблівасці, цяжкасці і нейкія прапановы па адаптацыі, актуалізацыі гэтых праграм можна вылучыць, назіраючы, робячы выснову з усіх 3 праграм. Калі ласка, Наталья, запрашаю. Добрый вечер усім. Катерина, дякую за запрашэнне. Так, меня зовут Наталья, я представляю тут программу МОСТ Плюс. Пасля гэта будзе праграма МОСТ-4. І хочу спытаць, каб ведаць, наколькі ўдавацца ў дэталі, хто з вас ужо чуў пра МОСТ. Можа, адрэагуйце, калі ласка, тыя, хто чуў. Чула. А хто-небудзь карыстаўся ўжо праграмай? Чулі, карыстались. Ну, то добра, тады я ўжо не буду ўдавацца ў дэталі, і зараз покажу вам колькі графікаў з вынікамі мінулай ітерацыі праекта. І так, усяго былі, мы так для сябе ўнутрана падзялілі мост на 4 этапы. МОСТ-1, МОСТ-2, МОСТ плюс, не МОСТ-3, каб быць таксама крышку арыгінальнымі. І цяпер будзе МОСТ-4. І вось МОСТ плюс, ён цягнуўся з 22 па 24 год, і ў нас было амаль 700 удзельнікаў. І вось тут вы бачыце на графіку, што самая актыўная сфера – гэта сфера культуры. 245 удзельнікаў. Усяго ў нас праграма працуе ў розных галінах. Гэта і бізнес, і медыцына, і адукацыя, і грамадства, і устойлівае развіццё. Але сёння сканцэнтруемся, конечно, на культуры. І тут вы бачыце профіль сярэдняга удзельніка у галіне культуры у праграме МОСТ. І гэта сярэдні ўзрост 26-45 гадоў, напэўна, можна так сказаць.
большасць жанчын. І калі глядзець, адкуль нашы ўдзельнікі, то таксама большая частка, як не на дзіва, з Беларусі. Але таксама мы прызнаем, што мы аддаем перавагу ўдзельнікам, якія падаюць заяўкі з Беларусі. Ну і пасля ідзе Польша і Літва, ну што лагічна, гэта краіны з вялікімі беларускімі дыяспарамі. І тут крыху такая дыяграма па тыпам мабільнасці. Тут яны вельмі агульныя такія тыпы, яны недапасаваныя да сферы культуры, да ўсіх. Інтэрншып, можа, для культуры гэта значыць рэзідэнцыя, ну, мерапрыемства, стадія, exchange visit. Ну, таксама такі фармат, што можна паехаць у некалькі краін адначасова. І так, куды, у якія краіны ўдзельнікі з галіны культуры ездзілі? Больш за ўсё у Германію, у Польшу, у Італію, Францыю і Іспанію. Тут я размясціла назвы партнёраў еўрапейскіх, калі вам цікава, да каго ж нашы ўдзельнікі ездзілі. Не ўсе, это выбарка, то, што я ўзяла сёння з справаздач. І хто ездзіў? Усе галіны культуры, і танцоры ў нас былі, і тэатралы, і музейныя супрацоўнікі, і мастакі, і працаваць людзі ездзілі ў архівах, і скульптары, і выдаўцы, і менеджеры культуры, гісторыкі, даследчыкі, фатографы. Я думаю, мы ахапілі ўсю галіну культуры. І вельмі станоўчыя водгукі таксама паатрымлівалі. Сёння так для сябе занатавала, што людзі пісалі ў справаздачах, і пісалі, што атрымалі ўпэўненасць у сабе, атрымалі доступ да рэсурсаў, атрымалі прапазіцыі, запрашэнні да кааперацыі, натхніліся, убачылі, як там што выглядае, расплюшчвалі вочы на тое, што адбываецца ў тваім профілі у свеце, распавялі пра свае праблемы, і некаторыя нават падпісалі працоўную дамову. Ну, вось так, яшчэ раз вярнуся да лічбаў, хачу падкрэсліць, 694 ўдзельнікі, мы гэтым вельмі ганарымся, і 245 удзельнікаў у галіне культуры за 2 гады. З іх 113 з Беларусі. І сёння да вас я прыйшла таксама з добрымі навінамі. Праект працягваецца, я ўжо згадвала мост 4, і ўжо зусім хутка мы запускаем новы кол. Колы ў нас заўсёды такія перманентныя, без прамежкавых дэдлайнаў. Цягнуцца гэты кол будзе амаль 3 гады да вясны 27-го года. І зноў мы разлічваем 10 на 700 удзельнікаў. Пагэтаму заахвочваю вас падпісвацца в нашы сацыяльныя сеткі. І як толькі нешта будзе вядома, ну мы плануем дзесьці на сярэдзіну кастрычніка, дакладнай даты не скажу, то адразу напішам абвесткі там. Дякую, Наталя. Ці можна удакладніць я правильно разумею, што можна ўжо? Конечно. То бок па маштабе гэтая праграма будзе прыкладна так жа, як і папярэднія ітэрацыі, і па працягласці? Не, я б сказала, што большая па маштабе будзе, таму што мы заяўлялі ў папярэдні, што ў нас будзе 500 удзельнікаў, а атрымалася 700. Цяпер мы заяўляем 700, это мінімум, который мы па кантракце павінны выканаць, але я спадзяюся, можа быць і больш. Ці плануеце вы якія-небудзь змены, якія тычуцца умоваў падачы, мэтаў дзейнасці ці падобных крытэрыяў для кропкі ўваходу ў гэту праграму? Ці ёсць нейкія новыя мэтавыя аўдыторыі, да каго вы хацелі б дацягнуцца? Ну, насамрэч, гэта будзе працяг. Нешта мы падкарэктуем, прааналізавалі, што можна зрабіць лепей, але тыя самыя мэтавыя аўдыторыі, ўсё застаецца тым жа, тыя самыя сектары праекта. І хочам, конечно, новых людзей прыцягнуць, поэтому таксама вводзім такі ліміт, калі хтосьці прымаў
удзел папярэднім мосце, мы дазволім толькі адзін раз карыстацца за 2 праекты. І нагадаю, калі ласка, па геаграфіі гэта будуць краіны еўрапейскага звязу. Заўсёды это краін. То есть беларус, ну, умовы, хто можа ўдзельнічаць, это павінен быць беларус, то бок чалавек з беларускім пашпартам, а не толькі з беларускай ідэнтычнасцю. Але жыць это чалавек можа ў любой краіне, нават былі ўдзельнікі з Канады. І вось так. Дзякуй вялікі, калі ёсць пытанні, якія вы гатовы задаць у чаце альбо ў голас, калі ласка. Ну вот акурат пытанне, ці можна будзе ўдзельнічаць у мост-4, калі ты ўжо быў удзельнікам мост+. Можна. Але адзін раз. Так, і яшчэ раз нагадаю, калі ласка, дату пачатку. Прыблізна толькі дата, сярэдзіна кастрычніка. Але самі паездкі, яны ж не распачнуцца адразу, мы толькі запускаем кол, таму што заявкі мы прымаем, потом разглядаю цэны, потом гэтыя кантракты, дамовы падпісваюцца, перавод сродку, то бок з новага году пачнуцца мабільнасці. Добра, дзякуй, даволі канкрэтны таймінг. Калі няма пытанняў менавіта да гэтай прэзентацыі па мост+, вялікі дзякуй. Я папрашу зараз распавесці пра вынікі назіранні, аб тым, як прайшла праграма конкурс на мабільнасць у межах UFO-Culture. Богдан, калі ласка. Так, всім вітанкі і дзякуй за запрашэнне. Рады ўсіх бачыць. І так, сапраўды, UFO-Culture, ён трохі адметны тым, што гэта праект не нацыянальны, ён не толькі накіраваны на Беларусь, але гэта рэгіянальны праект, таму, мабыць, гэта слова всплыло раней, для краін усходняга партнёрства. І, канешне, сама структура усходняга партнёрства з цягам апошні год яна змяняецца, але для Еўрапейскага Саюза гэта 6 краін. Гэта Беларусь, Украіна, Малдова, Грузія, Арменія, Азербайджан. І, канешне, я буду распавядаць сёння пра нашу дзейнасць на карысць Беларусі і канкрэтна пра актыўнасць, звязаную з мабільнасцямі. І таксама, да, зараз пашэру прэзентацыю. Одну хвілінку. Так, спадзяюся, што все добра відаць. Ну і вось на мапе вы бачыце 5 краін, а не 6, таму што ў 2021 годзе з афіцыйнай праграмы ўсходняга партнёрства Беларусь выйшла аднабакова. Аднак сам факт суседства, ён нікуды не знік, і Еўрапейскі Саюз працягвае падтрымліваць беларускую грамадзянскую супольнасць як у краіне, так і за яе межамі. І сам праект 4гадовы быў, мы зараз знаходзімся ў завяршальнай стадыі. Да снежня 2024 года гэтая фаза UFO-Culture сканчаецца. І вось, напрыклад, зараз у Грузіі літаральна заўтра, паслязаўтра будзе адбывацца такі фестываль з удзельнікамі з гэтых краін у горы. Калі раптам хтосьці ў Грузіі, калі ласка, запрашаем. Вось. І цягам гэтых 4 год для краін былі спрацаваны 3 актыўнасці. Першае – гэта развіццё культурніцкіх стратэгій у несталічных гарадах, у супрацы з муніцыпалітэтамі, адміністрацыямі гэтых гарадоў. Аднак у сувязі з падзеямі мінулы год для Беларусі гэтая дзейнасць была скасавана, і ўсе сродкі, вось вы бачыце на слайдзе агульны бюджэт праекта 7 850 000, у Беларусі прыблізна 700 000 было рэалізавана. Яны былі накіраваны на падтрымку імплементацыю культурніцкіх і крос-інавацыйных праектаў. Цягам гэты год мы рэалізавалі 28 агулам праектаў, прычым як у Беларусі непублічна, так і па-за межамі ў розных краінах Еўропы. І ў сваёй дзейнасці у нас ёсць 4 партнёры імплементары гэтага праекта. Вядучы партнёр гэта Гёте-інстытут, але таксама французскі інстытут, дацкі культурніцкі інстытут і чэшскія цэнтры, яны дапамагаюць у рэалізацыі. І якраз такі, пераходзячы да мабільнасцяў, за гэты час у нас всяго было атрымана 213 заявак ад творцаў і дзеячаў дзеячай культуры.
з якіх мы змаглі падтрымаць 78 мабільнасцяў. Гэта цалкам рэалізаваныя мабільнасці, апошнія з іх адбываюцца літаральна ў гэтым месяцы, і мы таксама закрываем гэты кампанент. І усяго было рэалізавана 162 тысячы еўра на падтрымку такой мабільнасці. Вот падобныя да моста у нас больш жанчын прыняла ўдзел. Вот можна пабачыць на дыяграме. Сярэдняя паспяховасць, калі падлічыць, колькі ж заявак мы падтрымалі, гэта прыблізна 36%, то бок траціна. Найбольш запатрабаваны тып мабільнасці гэта так званая кароткая тэрміновая мабільнасць ад 5 до 10 дзён, якая прадугледжвае візіт у іншую краіну адрозненую ад краіны жыхарства. Таксама мы падтрымлівалі сярэднетэрміновыя мабільнасці і нават доўгія, іх было менш, але яны дазвалялі паехаць адразу ў некалькі краін, напрыклад, не толькі ў адну, але ў 2 і 3. Пэўная спецыфіка нашага праекта, што ў сувязі калісьці яшчэ з ковідам, але ў Беларусі дасюль застаецца актуальнай і віртуальная мабільнасць. У нас таксама бралі ўдзел, напрыклад, онлайн у канферэнцыях, знаходзячыся з Беларусі, калі у сілу пэўных прычын не маглі паехаць за мяжу бенефіцыяры. І па сектарах таксама можна адзначыць, што найбольш прадуктыўнымі у нас былі бенефіцыяры ў сектарах музыкі, перформансу, тэатру, візуальнага мастацтва, фатаграфіі, новых медыа, а таксама адукацыі, даследаванняў у культуры, кіно і відэа, праца з музеямі, архівамі, галерэямі, бібліятэкамі. Па месцы жыхарства у нас таксама падобная сітуацыя. Цягам усяго праекту на момант падачы і здзяйснення мабільнасці прыблізна 60% нашых бенефіцыяраў яны знаходзіліся ў Беларусі. Канешне, зараз гэта лічба, напэўна, змянілася, не на карысць Беларусі, але тым не менш. З Польшчы у нас таксама было даволі шмат пачатку мабільнасці. Літва, Грузія і яшчэ некалькі іншых краін Еўропы. То вось у нашым праекце мы падтрымліваем толькі беларусы, якія пражываюць у краінах Еўропы у шырокім разуменні, то бок разам з усходнім партнёрствам і не толькі краінамі ЕС, але і краінамі-партнёрамі. І куды ездзілі нашы бенефіцыяры? Зноў жа падобная сітуацыя. Найбольш мабільнасці у нас здзяйснялася ў Германію, Італію, Францыю, Польшчу і Грузію, як адна з краін фокус праграмы. Вось, ну і ў звязку з гэтым гэта сітуацыя, яна адлюстроўвае увогуле візавую сітуацыю на сённяшні дзень у Беларусі, так, то бок гэтай краіны адны з тых, куды все-таки вялікімі складанасцямі, але яшчэ магчыма атрымліваюць візы, таму відавочна яны сталі у такім прыярытэце для нашых бенефіцыяраў. Аднак вось у Вялікабрытанію у нас таксама ездзілі, ў Ісландыю. Былі заяўкі Турэччыну, напрыклад, то бок максімальнае пакрыццё, ну і онлайн. Гэта што тычыцца статыстыкі. Вось, а што тычыцца планаў, ну, на жаль, на дадзены момант я не магу распавесці, ці будзе працяг праекту, у якім фармаце, таму што гэта сам па сабе праект, ён вялікі па аб'ёме, і ў ўсіх краінах усходняга партнёрства зараз вельмі розныя дынамікі. Мы, безумоўна, спадзяемся на тое, што праект будзе падтрыманы і яго працяг ужо будзе ў наступным годзе. Вось, і што я дакладна могу сказаць, напэўна, з агульнай такой культурніцкай палітыкі ЕС, некалькі тэзаў датычна недаўніх выбараў, якія адбыліся у Еўрапейскі парламент і ў сувязі з абвяшчэннем новага складу камісіі. Вось літаральна заўчора Урсула фон дер Ляйен, вярхоўная камісарка ЕС, яна накіравала ліст з місіі да Глена Мікалефа, прадстаўніка ад Мальты, еўракамісара, адказнага за шмат рэчаў, але ў тым ліку за культуру. І ёй былі вылучаны наступныя ключавыя прыярытэты на наступную ітэрацыю дзейнасці камісіі. Зачытаю. Першае, гэта распрацоўка новага культурнага компаса, агульнастратэгічныя рамкі для кіравання шматлікімі аспектамі культурніцкай сферы. Другое, гэта паляпшэнне умоў працы для мастакоў, мастачак, культурных прафесіяналаў і прафесіяналак. Трэцяе, раскрыццё патэнцыялу канкурэнтназдольнасці культурных і крэатыўных індустрый. Чацвёртае, павышэнне доступу да культурнай спадчыны, асабліва для моладзі.
І пятае, распрацоўка стратэгіі штучнага інтэлекту, адаптаванай да культурных і крэатыўных індустрый. То бок, нават калі складана сказаць пра канкрэтныя праекты, можна ўжо карыстацца гэтымі гайдлайнсамі, каб зразумець, у які бок будзе рухацца дзейнасць камісіі у наступныя некалькі год. Але што датычна Беларусі, на дадзены момант пацверджана прыхільнасць Еўрапейскага Саюза да падтрымкі грамадзянскай супольнасці Беларусі ў наступныя гады, асабліва культурніцкі і крэатыўны сектары. Таксама адным з прыярытэтам будзе ўмацаванне інстытуцыйнай падтрымкі на карысць развіцця культурніцкай супрацы паміж беларусамі і грамадзянамі і грамадзянкамі іншых краін, у тым ліку шляхам культурнай дыпламатыі, пра якую мы ўжо таксама сёння згадвалі падчас размовы. Ну і трэцяе, гэта тое, што застаецца вялікая прыхільнасць да далейшага развіцця прафесійных кантактаў на міжасабовым узроўні, то бок не толькі інстытуцыйным, але канкрэтных асоб, дзе мабільнасць якраз такі з'яўляецца і прызнаная адным з інструментаў. То бок мабільнасць як з'ява дакладна нікуды не сыдзе і будзе мець свой працяг. І якраз такі шмат хто з беларусаў, беларусак, які знаходзяцца ўжо не ў краіне, а ў іншых краінах ЕС, яны зараз пасля легалізацыі атрымліваюць доступ і да адмыслова культурніцкіх механізмаў мабільнасці для жыхароў краін ЕС. То бок тут яшчэ вялікае будзе поле для таго, каб гэтымі магчымасцямі карыстацца на карысць той самай супрацы і дыпламатыі. Дзякуй. Вялікі дзякуй за такі агляд тренду, у межах якіх развівацца праграмы не толькі мабільнасці, але і праектнай падтрымкі. І вельмі рада інстытуцыйная падтрымка доўгачаканая. Мяне ёсць агулам пытанні, якія тычацца ўсіх прэзентацый, таму, напэўна, ад мяне не будзе, але калі хтосьці з аўдыторыі мае, то, калі ласка, напішыць. У нас пакуль я бачу адно пытанне, ці можна было ехаць у United Kingdom у межах UFO Culture? Так, можна ездзіць, і гэтымі магчымасцямі актыўна карысталіся беларусы і беларускі. Так, тое ж самае, як Нарвегію, Ісландыю, як іншыя краіны Еўропы, але не ЕС. Так. Дзякуй, Богдан. Ага, бачу, у вас яшчэ одно пытанне. Так. Агучу його. How many times you can apply for program EU for Culture? Ну, у нас трошки інша схема. У нас адбываюцца конкурсы, і адпаведна адбор на конкурсным пачатку праходзіць. І падавацца, канешне, можна некалькі разоў, але атрымаць грант мабільнасць можна толькі аднойчы ў межах аднаго праекта. Вось. І напэўна, я таксама мушу адзначыць, што ў нас некалькі культурніцкіх праектаў не мабільнасці, але тых, якіх мы падтрымалі, яны ў сабе аўтарамі, імплементарамі праекту ўтрымлівалі кампанент мабільнасці. То бок мы так ускосна праз іншых актараў беларускіх, культурніцкіх таксама падтрымлівалі мабільнасць, пра якую я, на жаль, не магу падрабязна казаць, але такія прэцэдэнты былі. То бок такая ускосная схема. Дзякуй, яшчэ пра гэта запытаю. Дзякуй. Пакуль мы пераходзім да трэцяй прэзентацыі. Надзея Гарэцкая, намесніца кіраўніка Беларускай рады культуры. Калі ласка, перадаю слова. Усім прывітанне. Дзякуй, Каця, за запрашэнне. Таксама рада бачыць сярод слухачоў сёння і нашых аплікантаў, і нашых грантаатрымальнікаў. Заўсёды прыемна бачыць знаёмыя твары. Я зараз таксама паспрабую пашарыць экран. Можа быць, будзе не столькі лічбаў таблічак, але агулам будзе зразумела гісторыя праграмы ArtPower і яе асаблівасці. Сама праграма ArtPower стартавала, першы кол мы аб'явілі 31 студзеня 2023 года, таму, па сутнасці, 1,5 года былі адкрытыя колы. На праграму мабільнасці мы прымалі на пастаяннай аснове заяўкі, аднак у нас адбылося 6 разглядаў. Калі па колькасці заявак, гэта было 120 заявак, мы атрымалі на суму каля 400 000, акурат вельмі падобна, як UFO Culture заўважыла. Падтрымалі мы 59 заявак, то бок гэта амаль палова з гэтых.
Але вы можете заўважыць, што дастаткова вялікая колькасць людзей пры гэтым, да, больш за 200 чалавек, і гэта тлумачыцца тым, што групавыя мабільнасці у нас былі вельмі папулярнымі. Акурат можна было ехаць цэлымі калектывамі, і чым актыўна карысталіся заяўнікі. Аднак вот той паказчык, который у нас ніжэй, чым у масце Фокалча, гэта колькасць людзей, якія выехалі з Беларусі. І гэта мы можам растлумачыць тым, што такі Беларуская рада культуры мае экстрэмісцкі статус, таму праца з людзьмі, которые выязджаюць з Беларусі, яна патрабуе асаблівых пратаколаў бяспекі. Калі казаць пра нейкія асаблівасці, якія мела праграма «Артпауэр Беларусь», па сутнасці для нас было важна прыцягнуць вялікую колькасць навічкоў, тых, хто едуць альбо першы раз, альбо карыстаюцца нечым новым у сваёй праграмы мабільнасці, то есть то, як яны сябе хочуць паспрабаваць у новай нейкай іпастасі. Таму у нас была дастаткова простая форма падачы, і нават на працягу праекта мы яе яшчэ трошкі спрашчалі. Для таго, каб яна была максімальна простая, можна было карыстацца беларускай мовай пры падачы, запаўняючы там звычайны вордаўскі файл. Мы падтрымлівалі падарожжа ўнутры адной краіны, то бок можна было ездзіць Польшчы, з Варшавы там у Вроцлаў, напрыклад. Прычым не абмежавана колькасць кропак. У нас былі цэлыя туры вялікія, которые включалі ў сябе некалькі краінаў. Як я ўжо казала, у нас была групавая мабільнасць дастаткова папулярная. У нас было адмыслова распрацаваны пратакол бяспекі, асабліва для тых, хто едзе з Беларусі. Разнастайныя мэты, вельмі разнастайныя, у тым сэнсе, што, напрыклад, гэта не толькі падвышэнне кваліфікацыі, але таксама і, як бы сказаць, распаўсюд сваёй творчасці і прэзентацыя беларускай культуры ў замежжы. Гэта як адна з таксама мэтаў праграмы «Артпауэр». Таксама адной з нашых асаблівасцей это быў непублічны ўдзел, таму мы не можам паказаць спіс организаций, людей, которые до нас подавались. А у нас на сайте у разделе падтрыманых проектов вы можете заўважыць такія карткі, дзе напісана только тэма мабільнасці, аднак няма фотаздымкаў. Гэта звязана акурат і з нашым статусам, і з пратаколам бяспекі. Калі казаць пра крытэрыі адбору, было іх зусім немат, і дастаткова проста было. Мы ацэньвалі адпаведнасць конкурсу, мы ацэньвалі навізну вопыту для чалавека, які едзе, распрацоўку праграмы, наколькі была пацверджаны сустрэчы, праглядалі бюджэт, ну і таксама ацэньвалі рыскі. І тое, што было для нас, напэўна, важна, гэта то, як творцы ацэньваюць доўгатэрміновы вынік. І насамрэч, вось па выніках, па справаздачах альбо па інтэрв'ю ўжо пасля мы заўважылі, што сапраўды было вельмі шмат такіх гісторый, калі па выніку мабільнасці, которая, магчыма, не падавалася такой жыццявырашальнай, адбываліся сапраўды добрыя перамены. Ствараліся новыя дамоўленасці, атрымлівалі какие-то новые призы. Вот мы ведаем дакладна, што былі мабільнасці такім, которые атрымалі пасля на фестывалях нейкія пераможныя месцы. Вось. Тут вот у нас есть такая картинка, як мы ацэньвалі. Было цэлых три этапы ацэнкі. Спачатку мы ацэньвалі пробкі гледжання слушнасці запаўнення заяўкі, пасля эксперты ацэньвалі гэтую мабільнасць, і фінальнае рашэнне прымала адборачная камісія. Калі казаць па сферах, сапраўды былі прадстаўлены ўсе магчымыя сферы культуры, якія можна, але вось пераможцамі былі адназначна прадстаўнікі візуальнага мастацтва, музыкі, прыкладна аднолькава кіно, тэатр і літаратура. Трохі менш было пытання па захаванні спадчыне, міжсакральная харэаграфія, фота. Былі таксама па архітэктуры заяўкі і іншыя. Было пытанне, наколькі была папулярная праграма мабільнасці, улічваючы, што акрамя яе у нас ёсць конкурсы на
падтрымку праектаў. І гэта мідзі-гранты на вялікія праекты і таксама невялікія праекты, міні-гранты да 5000 еўра. Вось тут можна прыкладна ўбачыць па лічбах, што запыт на мабільнасці быў разоў у 5 менш, чым на праекты. Аднак і вынікі на праграму мабільнасці у нас нашмат больш якасныя. Да? Збольшага кожная другая мабільнасць атрымала станоўчы адказ. Прычым, калі казаць пра першыя 2 кола, фактычна ўсе атрымалі, толькі тыя, которые не змаглі там прайсці па нейкіх пытаннях праверкі due diligence. Бачыце. Вось. Канешне, атрымаць ужо мідзі-гранты і міні-гранты было трошкі складана. І калі вось паглядзець па колькасці мабільнасцяў па турах, адзначым, што, канешне, адразу было трошкі незразумела людзям, што гэта азначаюць, але акурат вялікі шанец у атрыманні мабільнасці, а таксама тое, што людзі зразумелі, што праз мабільнасць можна, в прынцыпе, ажыццявіць праект, толькі ён будзе трошкі інакш выглядаць, то колькасць заявак значна вырасла. Калі казаць, вось пра падтрыманыя праекты, у нас на сайце в раздзеле можна зайсці, паглядзець падтрыманыя праекты мабільнасці. Вот это картинки означают, что мы не можем опубличить проект. Вось. Аднак я хотела бы зараз яшчэ трошки паговорыць пра наш досвед, нашы нейкія высновы, якія мы зрабілі. Калі казаць пра нейкія такія праблемы, з якімі мы стукаліся, гэта все ж таки еўрапейская справаздачнасць, нягледзячы на тое, што ўсе 3 праекты еўрапейскія праекты, мы не спыняемся казаць для наших партнёраў пра тое, што справаздачнасць усё роўна дастаткова цяжка, асабліва для навічкоў, і проста вельмі часта і грант-менеджеры, і нашы фінкантралёры, яны суправаджаюць заяўнікаў па кожнай паперчыне, па кожнай проста лініі, для того, каб дакладна сабраць усю справаздачнасць. Ёсць таксама цяжкасці пытання выезда з Беларусі. Гэта звязана, ў першую чаргу, канешне, з бяспекай, але ёсць і іншыя моманты, в прынцыпе, з візавымі пытаннямі звязаныя, з санкцыйнымі пытаннямі, ну і з тым, што мяжа фактычна закрыта. Аднак, што датычна візавага пытання, не было ў нас ніводнага выпадку, калі ўжо падтрыманая мабільнасць, напрыклад, не магла здарыцца з-за таго, што аплікант не змог атрымаць візу. Чым маглі, мы таксама спрыялі гэтаму. Калі казаць увогуле пра агульныя нейкія высновы, якія мы зрабілі для свайго праекта, улічваючы, што ўсё ж такі попыт на міні-праекты нашмат большы, і у бюджэт па мабільнасці немагчыма ўключыць ганарары, напрыклад, альбо нейкія дадатковыя выдаткі, звязаныя з паездкай. Відавочна, што большасць выбірала варыянт праекта, міні-праекта, і яны маглі таксама ўключаць невялікія мабільнасці ўнутры. Таму мы ўсё ж такі бачым перспектыву, важнасць большай колькасці міні-праектаў. Другі момант, который мы для сябе адзначылі, гэта справаздачнасць, што варта весці далей перамовы пра спрашчэнне гэтага працэса. І трэці важны момант – гэта запыт на мабільнасці, напрыклад, у Великабрытанію і ЗША, которага зараз сапраўды не так шмат магчымасцей, якія хацелі б мець творцы. Таму мы для сябе ставім такую, відаць, як выклік, далей весці перамовы і зрабіць все магчымае для того, щоб такія праграмы з'яўляліся. Дзякуй, мне ўсё. Дзякуй вялікі, Надзея. На некалькі пытанняў успела адказаць з такіх нават удакладняючых, якія мне фармуляваліся падчас свайго выступу. Хацела б да апошняй тэзы звярнуцца, удакладніць. Ці думаеце вы, ці плануеце уключыць беларусаў, беларусак, якія жывуць у ЗША, напрыклад, як мэтавую групу, каб яны прыязджалі у
старый свет, старую частку, старый свет, да, Європу. Чому запитую? Тому що я, коли проводила некоторые інтерв'ю з дзеячамі культуры беларускімі адтуль, яны вот дакладна фармулявалі гэтую патрэбу і гэтую ностальгію нават і неабходнасць прытрымліваць сувязі з лакальнай, ну, в сэнсе ўжо еўрапейскай прафесійнай супольнасцю. І магчыма такое, в прынцыпе, пытанне тут не толькі да надзеі, да, калі ёсць такая хада думкі в іншых праграмах, было б класна пачуць. Ці як бы дасягалі вы амбіцыямі планавання привозіць людзей з США сюди? Можа, щиро я- кажучи, Пробачте. Я, щиро кажучи, не пам'ятаю такої великої кількості таких запитів, але по нашій програмі ми не могли покрити квиток США. От це докладно, такое у нас обмежування було. Дякую. Наталя. По нашай праграме можна быць удзельнікам беларусам з ЗША ці як ужо былі з Канады, але мэтай іх паездкі павінна быць усталяванне кантакта з еўрапейскімі партнёрамі з ЕС, а не з беларускімі партнёрамі. Вось у гэтым сутнасць праекта. Беларусы плюс прафесіяналы з краінаў ЕС. Ну і таксама, калі ацэньваецца заяўка, мы глядзім, наколькі, якую дадатковую вартасць гэта заяўка мае для беларускай кам'юніці і для будучыні Беларусі. Калі ўсё гэта будзе ўлічана, вось такія фактары. Дякую. Я со своего боку могу додать, что так, у нас аналогично, конечно, найбольш зацікавленым тым, каб беларусы ездзілі у іншыя еўрапейскія краіны, набіраліся досведу, прафесійных кантактаў, навыкаў, дзяліліся чымсьці сваім, да, і пасля у ідэале б вярталіся і пашыралі гэтую веду сярод сваіх супольнасцяў, сярод сваіх калег і калежанак. І хутчэй адказ не. Канкрэтна ў нашым праекце гэта таксама звязана з лімітаванымі бюджэтамі, бо гэта все-таки вялікія дадатковыя выдаткі. Ну, у нас быў хіба што адзін выпадак, калі быў змушаны пераезд, мы ўсё адно падтрымалі мабільнасць з Канады бенефіцыяркі ў іншую краіну, але мы пакрывалі толькі ўнутрыеўрапейскія рэйсы, то бок трансатлантычныя былі на нейкія іншыя сродкі фінансавання, да якіх не датычныя. Вось, і, напэўна, дадам таксама пра тое, што зараз бачна пэўная сітуацыя, калі раней беларусы выязджалі вось толькі за досведам, нейкія партнёрствы з іншымі еўрапейцамі, наспела сітуацыя, калі часам беларусам трэба проста выехаць і сустрэцца нават у беларускіх суполках, беларускія дзеячы для сваіх жа аўдыторый, які з'ехалі неяк прадставіць сваю творчасць. І гэта мой пэўны прагноз, што, напэўна, для Беларусі ў наступную ітерацыю будуць такі два трэкі, мабыць, асобныя, мабыць, нейкі прапарцыйныя, пра тое, што вот мы едзем знаёміцца, альбо паказаць Беларусь іншым краінам, альбо вот мы будзем падтрымліваць гэты гуманітарны калідор праз межы паміж беларусамі па абодва бакі. Ну, гэта мой прагноз. Паглядзім, ці будзе гэта так насамрэч. Дзякуй вялікі. Наконт гэтай ідэі у нашых удзельнікаў сённяшняй сустрэчы падчас рэгістрацыі мы давалі магчымасць задаць пытанне, і ёсць некаторыя вельмі разгорнутыя пытанні. Я, напэўна, нават падзялюся, таму што там як бы ёсць каментары, якія сістэматызаваныя нават як такі комплекс рэкамендацый, як удасканаліць тыя ці іншыя праграмы. У тым ліку вось эта тэза пра Беларусь мабільнасць, да, карыстаючыся момантам, запытаюць, думалі ў гэты бок прадстаўнікі іншых праграм, іншых двух прысутных. Ну, наколькі гэта магчыма абмяркоўваць з аб'ектыўных прычын. Ці
з'яўлялася такі прыярытэт у наступных планах. Я магу вось яшчэ тады дадаць, ужо канкрэтна адказваючы на гэтае пытанне, што у прынцыпе такі фармат магчымы, але для UFO-Culture все адно будзе важны істотны кампанент, як хтосьці ў прымаючай краіне, але не з беларусаў, напрыклад, як палякі будуць удзельнічаць у гэтым беларускім праектам для беларусаў, ці калі вы едзеце ў Грузію, як гэта будзе все адно звязана з Грузіяй ці там Нямеччынай. Таму што гэта аспект культурніцкай супрацы, культурніцкай дыпламатыі, які ў фокусе, і відавочна магчыма прыдумаць такія шляхі, каб і вось гэты беларускі кампанент быў, але все-таки выходзіць трошкі за межы нацыянальнага і пераходзіць далей. То бок фармат магчымы, думаць трэба над рэалізацыяй як. Дзякую. Я вот могу в этом сэнсе сказаць, што ў нас не было абмежавання, з кім усталёўваюцца кантакты. Акурат сустрэчы беларусы з беларусамі такія былі, быў абмен досведам, напрыклад, там правядзенне купальня, калі беларус едзе в іншую краіну і вучыць іншых беларусаў, якім дзеліцца досведам, як арганізаваць свята. У нас гэтых абмежаванняў не было, і вялікая радасць. І я вот бачу зараз пытання датычна іншых праграм падтрымкі. Хацела сказаць, што зноў жа, улічваючы, што многа зараз беларусаў у Еўропе ўжо маюць легальны статус, варта таксама звяртаць увагу на тыя праграмы, якія існуюць не спецыфічна для беларусаў. Это як і Cultures Moves Europe, ёсць праграмы Nordic Council, ну і перыядычна яны таксама розна адкрываюць, ведаю акурат тут заўтра дэдлайн у Nordic Council на мабільнасць, но там збольшага гэта індывідуальна, таму, конечно, трэба кожную асобную праграму правяраць пад свае крытэрыі. Дзякуй. Па пытаннях у чаце вылучым некалькі хвілін. Пра падачу на апошняй праграмы. Да? Мы зараз размаўляем перад паўзы дзейсных колаў, дзейсных праграм, таму, на жаль, акурат трэба адсочваць іншыя еўрапейскія праграмы. Мы, напэўна, у тэксце пасля сённяшняй размовы прапануем нагадкі, да, на якія праграмы можна звярнуцца, от тыя дзве, якія узгадала Надзея ў прыватнасці. І іншыя лайфхакі, як ідзе вынесці гэты кампанент мабільнасці. Па Мост Плюс. У нас ёсць распрацаваная пад Мост Плюс заяўка на мабільнасць ад групы, ці можна падацца некуды зараз, не чакаючы Нового году. Наталья. Я уже отказала в чате, но не уже почакайте, захавайте у себе эту заявку, кастрычнику отправите на мие. И я так само написала наше имя в социальных сетках, и там у первую чергу мы опубликуем обвестки. Я просто откажу власне назвы, да, праграмы, якая зараз адмініструецца таксама ЙОТ-інстытутам, наколькі я ведаю, да, Culture Moves Europe, і калі у вас у камандзе ёсць чальцы легалізаваныя ў ЕС, то звярніце увагу на гэту праграму, фармальна вы пасуеце. Што гэта за мабільнасць ад Nordic Council? Вось зайдзіце, калі ласка, зараз кантрольна дашлю спасылку. Ну, власне, дасланне, да, дзякую, Надзея. На акурат публікацыю пра гэту праграму, правда, там 1,5 дні да дэдлайну. На жаль, позна заўважылі. Дзякую за тое, што нам дасылаюць open-колы ў наш прыват. З маіх пытанняў ёсць удакладненні наконт бюракратыі, да, вот па пытаннях, якія былі пазначаны падчас рэгістрацыі. Вылучаецца прям самая папулярная група пытанняў, якія сігналізуюць пра цяжкасці падачы, да, пра складанасць бюракратыі. Надзея пра гэта бюрократычнасць, скажем так, мовы, да, і складанасць і падачы, і справаздачнасці пасля
вот калі мы пачулі, да, надзею па ArtPower, што гэта як бы цяжка ўплывальны момант у нас стане зараз, ці ёсць нейкія магчымасці спрасціць гэтую кропку ўваходу і справаздачнасць па мабільнасці у Most Plus і у UFO Culture. Пры гэтым мая гіпотэза, што напэўна складана, таму што гэта таксама адмініструецца такім высокаўзроўневым актарам і ёт-інстытутам, дзе, напэўна, вельмі пільная ўвага даецца дэталям і канкрэтыцы ў заяўках. Ну, я пачну, напэўна, з канца, са справаздачы. Многія скардзяцца на фінансавыя справаздачы, хаця мы максімальна это ўжо спрасцілі. І, напрыклад, за суткавыя per-diems можна і пасадачнымі разлічыцца, альбо далучыць нейкі ліст ад прымаючага боку. Але да ўсіх астатніх выдаткаў мы вымушаны сачыць пільна, таму што потым прыязджае аўдытар, і калі ён глядзіць, што нешта тут не тое, то атрымліваецца, што інстытут павінен са сваіх сродкаў гэта ўсё пакрываць, а не з праектных сродкаў. І форма заяўкі спрашчацца не будзе, і я не бачу асабіста там такой неабходнасці, таму што дадзеныя там мы мінімальна патрабуем. Это хто вы, якая ваша прафесія, як мабільнасць звязана з вашай прафесіяй, куды вы хочаце паехаць, для чаго, ці ёсць ужо у вас там кантакты, як вы плануеце камунікаваць, ці вы ведаеце англійскую, ці там іншую мову, і што вы плануеце потым з гэтым рабіць, вось так груба. Ну і распісаць бюджэт. І ўсё па шаблоне. У прынцыпе, людзі, которые зусім далёкія і ад грантаў, і которые першы раз спрабавалі, нават вось пчаляры з Беларусі ездзілі, ну і неяк справіліся з той заяўкай. Дзякуй. Богдан? Калі магу працяг, таксама прадстаўляючы Гёте-інстытут. Так, гэта сапраўды пытанне інстытуцыйнае і не хутка вырашаемае, але што мы дакладна робім, мы збіраем фідбэк, і на кожную заяўку заўжды ёсць магчымасць пакінуць канкрэтныя заўвагі, прапановы, якія мы абавязкова разглядаем і ўлічваем далей. І мне здаецца, што варта адзначыць, што ва ўсіх 3 сённяшніх праектах ўжо склалася такая добрая практыка сапраўды праводзіць інфасесіі, падчас якіх мы асабіста распавядаем пра і падачу, і пра справаздачы, калі неабходна. То бок всю ту інфармацыю, якую мы можам загадзя распавесці, пашырыць і такім чынам падрыхтаваць. Ну і на этапе справаздачнасці таксама мы заўжды доступе, каб дапамагчы з нейкімі пэўнымі момантамі. То бок у такім фармаце, спадзяюся, этап справаздачнасці ён спрашчаецца ў выніку. Дзякуй. Я на гэтым моманце узгадаю некалькі таксама з маіх размоваў з удзельнікамі, паспяховымі удзельнікамі праграм мабільнасці, такіх вот прям творчых ролях гучала думка про тое, што вот некаторым творцам, якія бачаць інфармацыю пра актуальныя на момант размовы праграмы мабільнасці, цяжка просто зрабіць гэты першы крок, бачачы форму заяўкі, да, і просто зрабіць гэты псіхалагічны высілак, прапісаць, структураваць сваю задуму, свой праект па там фармальных крытэрыях. Пры гэтым, калі гэты крок пераадольваецца, то ўсё робіцца адносна проста, але гучаў такі запыт, мне цікава, як на яго можна адказаць, просто запыт на тое, каб злучыць людзей, якія праходзілі праз гэты досвед, і зусім навічкоў, каб такіх ментарскіх кансультацыйных адносінаў просто можна было взять чалавека за руку, вот я цытую, да, пасадзіць побач з сабой і прайсці праз гэтую першую такую драфтовую працу над заяўкай, і гэта ўжо можа значна разнастаіць кола аплікантаў да праграмы мабільнасці. Мне вось цікава, калі мне нават было б цікава
паэксперыментаваць у межах сектара, калі вы самі гатовы былі б падзяліцца досведам сваёй падачы з кімсьці. Тут націсніце кнопачку 1 у чаціку, калі вам было б цікава, калі вы новічок, то двоечку. І як хуткая зваротная сувязь было б цікава, ці гэта як бы направду болевая кропка. Надзея, калі ласка. Гэта сапраўды цудоўная ідэя, такая ментарская дапамога, але у нас ёсць такая яшчэ больш цікавая ідэя. Гэта магчымасць у сам бюджэт праграмы мабільнасці пасля ўкладаць як бы невялікі ганарар для, напрыклад, бухгалтара, каб ён альбо нейкая фінансавага менеджера, который змог бы дапамагчы з гэтай справаздачнасцю, так? На дадзены момант гэта немагчыма. І сапраўды вот нейкая ментарская дапамога — гэта тое, над чым мы думаем, я бы так сказала. Дякую, Наталя. А у нас проектов нема, у нас толькі праекты праграмы мабільнасці. І я вам скажу, у нас насамрэч усё проста, і я б это не драматызавала, не ускладняла, потому что часто бывае усталёўваецца новы псіхалагічны бар'ер, калі і пра гэта, і тут ментар мне патрэбны, каб это расказаць. Не патрэбны. У нас есть application guidelines. Там у канцы вы бачыце, якія пытанні трэба будзе адказаць. Вы можете сабрацца з думкамі там і ўжо ведаць, што вы задаеце. Форму пачынаеце запаўняць, не абавязкова ўсё запаўняць за адзін раз. Ну, пачалі там, увялі там асабістыя дадзеныя, узрост, гендер, да. Так, мы збіраем такую статыстыку, тому што ад нас это патрабуецца. Усялякія такія дадзеныя, куды вы плануеце ехаць, якая у вас матывацыя, дадалі там партнёраў у групу. Бюджэт таксама проста там 3 лінейкі. Ну, білеты, напрыклад, білет з Мінска да Вільні, можна паглядзець, колькі каштуе прыблізна залажыць. Суткавая напісана, як разлічваецца. Страхоўка медыцынская, і ўсё. У нас вельмі проста, насамрэч. Не насамрэч, вельмі проста. Я разумею, што гэта пытанне псіхалагічнага бар'ера, акурат вот у гэтым была прапанова, што гэта, праўда, дапамагло. А я баюся, што гэта усталюе яшчэ дадатковы псіхалагічны бар'ер. Таму што калі ўжо ментар падключаецца, то ўжо сапраўды нешта такое складанае. Можа, проста ментар не называць ментарам, але можна падумаць асобна. Пытанне з чату. Скажыце, калі ласка, а калі гаворка ідзе не пра культурных дзеячоў, а пра даследчыкаў, якія, напрыклад, вывучаюць культуру, ці можна таксама падавацца на такія праграмы? Умоўна, дадам акадэмічны хіл даследчыцка, акадэмічны хіл заявак. Толькі ён прымаецца ў вашых. Я, напэўна, магу пачаць. Безумоўна, культурніцкія даследаванні і яны падтрымліваюцца ў рамках мабільнасці. Канешне, гэта залежыць ад канкрэтнай заяўкі, ад прапрацаванасці ўсіх планаў, але такія мабільнасці былі і, спадзяюся, будуць, таму што яны вельмі важныя. Я магу нават дадаць, напрыклад, у UF Culture гэта культурніцкі кампанент, які найбольш важны, але то, як культуру можна камбінаваць з іншымі сферамі, напрыклад, культура IT, культура і рэклама, піар, маркетинг. Это магчыма, культура і адукацыя. То бок тут галоўнае, мабыць, уже задачка з зорачкай, як прадставіць гэты культурніцкі кампанент, але калі ён ёсць, то, канешне, ёсць права падачы і на мабільнасці, і нават на праекты. У нас крос-інавацыйныя, да? Інавацыі паміж рознымі сектарамі. Таму у нашым праекце гэта магчыма. Дякую. І так, каментар ад Надзеі. У нас былі такія заявкі, цудоўныя вынікі атрымаліся у даследчыкаў. Добра. І у нас былі. Ну, то бок, агулам можна, дадам, што, конечно, не кожны выпадак можна адаптаваць пад тэматыку і прыярытэтнасць праграмы, але вельмі часта можна зрабіць той ці іншы акцэнт у даследчыцкай працы. В прынцыпе, з кансультацый, которые я ладзіла, таксама вялікая частка праекту мелі гэты даследчыцкі характар, заахвочваем.
Подскажите, планируется ли продолжение программы Art Power, и если да, то когда ориентировочно будет следующий кол? Я можу сказати, що на дадзены момент у нас добрых навін няма. Мы робім усё для того, каб гэта было, для того, каб працяг праграмы Art Power быў. Таму што калі добрыя навіны будуць, мы абавязкова пра гэта скажам. Пра тэрміны тым больш я не магу сказаць. Таксама хочу запытаць пытанне да менавіта менеджерскіх роляў, магчыма, менш адміністрацыйных, а больш датычных стратэгічнага планавання, планавання як бы дызайну праграмы. Калі таксама адзін з папулярных такіх блокераў мне чуецца гэта неабходнасць знайсці лакальнага партнёра. Да, гэта задача, якая выклікае якая вымагае шмат высілкаў. Пры гэтым у нас ёсць, напрыклад, беларускія арганізацыі ці ініцыятывы, якія займаюцца сваімі прафесійнымі супольнасцямі і маюць таксама пэўны кампанент, не веду, праграм мабільнасці, напрыклад, рэзідэнцыя, да, у якой ёсць бюджэт на пэўную зместавую частку і не хапае бюджэту на лагістыку удзельнікаў гэтых праграм. Ці думалі бы ў бок такіх партнёрстваў, умоўна, пэўных лотаў адмыслова скіраваных на такія арганізацыі, інстытуцыі, каб дапамагчы ім з менавіта гэтай часткай даезду удзельнікаў іх праграм. І як вам ідэя? Насамрэч гэта вельмі хорошая ідэя, і акурат яна ляжыць па-за межамі існуючых праграмаў. Напрыклад, для нас, як беларускай рады культуры, не толькі для імплементара праграмы Art Power, але, ў прынцыпе, для арганізацыі, якая займаецца і культурніцкай дыпламатыяй, і ўдзельнічае ў розных перамовах, это акурат тая рэч, на которую мы зараз звяртаем увагу, можа быць, не так пільна на дадзены момант, але мы вось акурат казала, што вельмі хацім, каб стварыліся праграмы мабільнасці асобныя там у ЗША ці ў Великабрытанію, і мы спрабавалі ўжо звяртацца да канкрэтных пляцовак, которые маюць рэзідэнцыі, но гэта дастаткова доўгі працэс. Я думаю, што тут можна ўзмацніць дыпламатычна неяк гэты патэнцыял для того, каб такія перамовы вяліся далей, но гэта ўжо будуць, канешне, асобна ад існуючых праграм. Я напэўна дадам, што ў межах існуючых мабільнасцяў не заўжды патрэбная прымаючая арганізацыя, то бок фармат таго, каб паехаць на фестываль як удзельнік, удзельніца, альбо наведаць нейкі музей, так, і распісаць гэта. Ну, ад музея не заўжды ты атрымаеш запрашэнне, і таму ёсць такія фарматы, якія не патрабуюць арганізацыі хоста. Аднак, вяртаючыся да пытання, у цэлым суфінансаванне магчыма у праектах мабільнасці. І, напрыклад, калі ўжо вось наспявае такая заяўка, што кантэкстуальна ўжо знойдзены партнёр, да, і ён рыхтуецца прыняць у сябе творцу, і не хапае такіх грошай, то праект суфінансавання па мабільнасці ён магчымы. І я думаю, што нават мае добрыя шансы ў плане, што падрыхтаваны ўжо на пэўным узроўні. То бок, да, ў гэты бок магчыма рухацца патэнцыйным аплікантам, апліканткам. Дзякую. З чату пытанні. Добрый дзень. Казаць, што ў нас все проста лёгка тым, хто пастаянна запаўняе такія заяўкі. Гэта ілюзія менеджераў, што падача заявак гэта нешта простае. Агулам, да, як бы тэза, якая пацвярджае, што ёсць вялікі сегмент, вялікая частка людзей, для якіх бар'ер уваходу застаецца актуальным.
Тут питання, друга частка питання про логістику і бюрократизованість описання гэтай логістыцы. На сённяшні дзень прасцей купіць квіток Вільня Варшава, чым запаўняць заявку і чакаць адказу. Прынамсі да тых, хто знаходзіцца ў краінах ЕС. Тут, напэўна, на гэтым каментарі я працягну пытанне ў бок таго, што часткова агучвалася. Секунду, я задам пытанне такім чынам, калі Надзея агучвала тое, што у гэтым нашым кантэксце масавай эміграцыі і змяшання праекту міні-гранту на праектную падтрымку і мабільнасці Entrepreneur Power Беларусі даюць перавагу праектным заявкам у такім сэнсе, ці ёсць меркаванні на гэты конт? Богдан, Наталя, у вас як вы бачыце гэтую дваістасць, ці запаралеленасць мэтаў пры падачы мабільнасці і на праекты, ці можна гэтым карыстацца у інтарэсах аплікантаў, каб умоўна адну ідэю падаваць у два каналы, альбо гэта ўсё ж таки замінае больш тое, што фактычна ледзь не большасць заявак у сённяшніх умовах прадугледжваюць мабільнасць як такую з тым, каб рэалізаваць той ці іншы праект. То бок зручна ці незручна мець власна асобны колумн на мабільнасці, на праектныя заявкі ў вашым? Богдан, може ти маєш що сказати? Ну так, я папярэдне трошкі ўзгадваў, што насапраўды ствараліся праекты, у межах якіх канкрэтна пад гэтыя праекты ладзілася мабільнасць, і яна таксама вельмі вітаецца. Але мне падаецца, што гэта все-таки два розныя трэкі, і класна, калі яны паміж сабой у нейкія моманты крыжуюцца, і ёсць, напрыклад, адзін з нашых адкрытых праектаў, пра які я магу сказаць, які у нас паўстаў як вынік EFO-Culture ў Грузіі, гэта Art-Yard, які спачатку атрымаў грант як на стварэнне гэтай ініцыятывы, на першае такое развіццё, а вось з цягам часу гэта ўжо стала арганізацыя, якая у сябе прымала людзей з Беларусі і працавала з кантэкстам Грузіі, напрыклад. І мне здаецца, што вось такое паступовае развіццё праектаў — гэта вельмі класныя кейсы. І зноў жа, па выніках мабільнасці дзесьці могуць паўстаць іншыя праекты, то бок чым больш магчымасцяў, чым больш варыятыўнасць, на маю думку, тым лепш. Вось, і дакладна не трэба звужаць, дакладна трэба рухацца ў такія перасячэнні, інтэрсекцыянальнасць, міжсектаральнасць, калі яна магчыма. Вось, таму што, ў прынцыпе, гэта і ёсць сутнасць такіх праектаў, абмен, стварэнне чагосьці новага, не гледзячы на ўсе абставіны. Наталя, перадаю. Ну, Наталя, напэўна, супер... Знаете, что я теперь просто открыла свою заявку и переглядаю, наколькі на складана, и я уже так думала, просто калі будзе час, просто подзяліцца экраном, и каб все паглядзелі складана, насамрэч це не складана. Прабачце, я крышка переключилася на заявку, на форму заявки. Я думаю, что... Напэўна, пазней. Я трошки хотела адказаць наконт таго, што прасцей купіць квіток Вільня Варшава. Тут вельмі важна таксама зразумець, што праграмы мадэлююцца еўрапейскім звязам в партнёрстве з беларускімі арганізацыямі або інстытутамі, якія з'яўляюцца імплементарамі праграмаў. І кожная праграма мае канкрэтныя мэты. Тут вельмі важна зразумець, што еўрапейскі звяз, ён бярэ на сябе пэўную адказнасць падтрымкі грамадзянскай супольнасці беларускай, падтрымкі культуры, нацыянальнай ідэнтычнасці і ўвогуле развіцця нацыі, скажем так. Адпаведна, мэты заўсёды карэлююць з тым, што
ваша паездка мусіць несці плён і ўклад у гэту праграму, тое, што пасля можна будзе зразумець, памацаць. Таму, канешне, калі вам проста трэба ў Вільню, Варшаву паехаць, ну, як бы на люкс-бас ёсць па 10 евро. Пытанне ў тым, што калі вы плануеце сапраўды працоўную вандроўку, якая мае пры сябе канкрэтныя мэты, запрашэнне, неважна, беларуская ў нас арганізацыя ці замежная, у нас няма такіх абмежаванняў, і вы не можаце самастойна пакрыць, таму што гэта частка вашай працы. Вось тады вы звяртаецеся для падтрымку праграмы мабільнасці, которая прадугледжана і могуць падтрымаць. Ізноў жа любая заяўка праходзіць праз фільтр, ёсць нейкая як бы частка, которая не можа быць падтрыманая. Кожная адборачная камісія глядзіць на тыя праекты альбо тыя заяўкі, якія максімальна трапляюць у яе мэты і якая відавочна як бы прынясуць доўгатэрміновыя вынікі ад гэтых дзеянняў. Таму мабільнасць гэта не паездка на выходны, скажем так, мы не можам падтрымаць адпачынак. Гэта вельмі важна. Ввогуле, в прынцыпе, правильно перемяніць неяк сваё такое, сказаць, уяўленне пра гэтую праграму і ведаць, для чаго яны ствараюцца і якім чынам яны мадэлююцца. Але калі казаць пра асобныя праграмы мабільнасці і праектныя, я магу сказаць, што ў нас былі выпадкі, калі спачатку аплікант атрымліваў невялікі праект, а пасля ён падаваўся на праграму мабільнасці, і дзякуючы гэтай праграмы мабільнасці ён мог распаўсюдзіць гэты праект. Гэта, канешне, таксама павялічвае ўстойлівасць праекта, для нас гэта цікава. Таму як бы разнастайнасць у любым выпадку ёсць, і гэта добра. Зноў кажу, што але для нас мы бачым, што няма розніцы. Гэта маленькі праект ці мабільнасць, то есть калі мабільнасць включена в праект, дзе можна яшчэ ганарар плаціць, дзе можна плаціць бухгалтара ці яшчэ нейкія рэчы, нам гэта больш цікава. Вось, але я разумею правілы Most Plus і Фокалчы, мне здаецца, мне падабаецца, што у нас 3 праграмы, яны ўсе маюць пэўныя асаблівасці, і творца можа выбраць, што яму больш пасуе. Дзе яму трэба групай, дзе яму трэба паехаць у Вялікабрытанію, ці вось нейкія больш прасцейшыя формы складання бюджэту. У моста сапраўды гэта 3 лініі, у нас трэба асобна жытло прапісваць, асобна квіткі, у нас няма такой магчымасці вялікія суткавыя проста закласці на ўсё. Вось таму выбар відавочны. Акрамя таго, зноў жа, я яшчэ нагадаю пра еўрапейскія праграмы, которые разлічаныя на рэзідэнтаў. Гэта ўсё ёсць, і цудоўна, што у нас нарэшце ёсць выбар. Дзякую. Вяртаючыся да чаціку, звяртаю увагу менеджеру праграмы, што тут вам сыпяцца падзякі за рэалізацыю праграм мабільнасці, і я прапусціла пытанне ад Алены Л, і дзякую, што падублявалі. Зачытваю. Як разлічваецца максімальны кошт білетаў, які пакрываецца мабільнасцю? Я 2 разы ўдзельнічала ў розных праграмах і ні разу не ўклалася. Ці ёсць магчымасць нейкай адаптацыі бюджэту пад больш дарагія квіткі? Мне падаецца, што гэта больш тычыцца квіткоў знутры краіны, але можа залежыць. Можа, я пачну. Я яшчэ не ведаю дакладна, як будзе рабіцца ў Мосце 4, але так, мы куплялі гэтыя квіткі самі, менавіта каб пазбегнуць гэтых. Кошты ж змяняюцца на этапе падачы заяўкі. Гэта 200 евро, потом это может стать 600 евро. Поэтому все удзельнікі нашых мабільнасцяў, якія ляцелі на самалёце, атрымалі 100% кампенсацыі, альбо просто атрымалі квіток, дакладней сказаць. Дякую. У нашым праекце таксама ёсць фіксаваныя разлікі, што да выдаткаў на транспарт, што да выдаткаў на жытло. Аднак канкрэтна для беларусаў і беларусак гэта ўсё ідзе як такі ламсам, то бок даецца поўная сума, в межах якой вы самі выбіраеце, якім чынам спланаваць гэты бюджэт. То бок калі штосьці застаецца, яно не забіраецца. Вось, гэта не ідэальная сістэма, але яна распрацавана для 6 краін адначасова, і трэба было придумаць пэўны такі спосаб. І
безумоўна, тыя разлікі, якія былі ў 21 годзе, калі EuFCouch запускаўся, мабыць, іх для наступнай магчымай фазы трэба і варта будзе перагледзець, але это зноў жа такі пэўныя інстытуцыйныя патрабаванні. Дякую, Богдан. Да, чатику у нас час біжить, тому ми вилучимо увагу не на всі питання, які ми маємо ще із реєстраційної форми, але їх групуємо. Питання від користальника Academy Buy, якое, до речі, повторалося, тому так само одно з популярних у тим ліку на інфосесіях, які ми ладили. Ці будуть прадугледжаныя будучыя магчымасці мабільнасці на ўласным аўтамабілі. Зразумела, што пасля студзеня 25 года ніхто не ведае, як будуць праязджаць машыны праз мяжу Беларусі ЕС, але тым не менш, машына такі ж сродак мабільнасці, як аўтобусы, цягнікі, самалёты, тым болей, што цягнікі і самалёты не ходзяць паміж Беларусі і ЕС на дадзены момант. Слушны каментар. Богдан, калі ласка. Я адразу гатовы адказаць, у EuFCouch гэта магчымасць была, ёсць дасюль, да, то бок у дадзеным выпадку мы патрабуем чэкі за паліва, да, і на машыне ўласнай магчыма вандраваць, у нас такіх было немало мабільнасцяў. У нас няма такой магчымасці пакрыць гэтыя выдаткі, але мы на машыне ехаць не забараняем. То есть просто удзельнікі едзе на машыне, але бензін асобна мы не пакрываем. Але у нас вельмі высокія суткавыя, з іх вообще, в прынцыпе, можна пакрыць, я так думаю. А так просто няма такога фінансавага інструмента ў праграме. І таксама у нас дагон каментар ад Academy Buy пра паездку Вільня-Варшава. Гэты каментар быў у кантэксце пытання пра лёгкасць падачы і дзеянняў. Калі падача заяўкі з'яўляецца занадта складанай, то прасцей Косці самому купіць квіток і зрабіць тое, што ты хочаш зрабіць. Пра гэта быў каментар. Было б лепш, калі б праграма мабільнасці была лёгкай і стымулявала мабільнасць, а не проста бюракратычная схема напісання заявак і гэтак далей, і гэтак далей. Калі падача заявак была б... Ну, я так разумею, дубляванне. Агулам, да, ёсць запыт на спрашчэнне умоваў бюракратызаванасці. Я пакідаю яго на разгляд, наколькі гэта магчыма ў працоўным рэжыме. І таксама адказ ад Надзеі. Мы пакрывалі поўны кошт квіткоў, але ў межах зацверджанага бюджэта. То бок, наколькі я чую, адаптацыя магчыма нават там, дзе фармальна ёсць абмежаванні по типу транспортных сродкаў за кошт суткавых, калі рейты, да, калі я забыла гэта слово, пераклад, да, калі памер суткавых застаецца ў тых жа нормах у межах моста, ну то гэта правда рашэнне сітуацыі. Пытанне пра грошы на дадзены момант, хто спачатку укладае грошы ў паездку, праект, аплікант ці праграма, да, то бок раскажыце вось пасля зацверджання заяўкі, як адбываецца аплата выдаткаў. Надзея. Я пачну. Мне здаецца, гэта даволі распаўсюджаны спосаб. Пасля падпісання заяўкі мы пералічваем 90% ад сумы, якая была зацверджаная, 10% пералічваюцца пасля выканання справаздачы. То бок такім чынам чалавеку, альбо апліканту трэба мець разуменне, як ён можа пакрыць 10% ад сумы пачатку са сваіх уласных сродкаў. Аднак тут ёсць важная заўвага, што мы не лічым прымальнымі выдаткі, якія былі зроблены да старту кантракта. То бок нельга спачатку набыць квіткі, пасля атрымаць грант і пакрыць рэтраспектыўна, да, то, што ўжо было куплена альбо было зроблена да гэтага. Калі пачынаецца праект з даты падпісання кантракта, тады можна набываць квіткі. Гэта можа быць не зусім зручна. У нас былі такія выпадкі, калі
сказаць, бралі на сваю рызыку апліканты, разумеючы, што нельга набываць раней, і ні мы, ні яны не ведалі, ці будзе зацверджана іх заяўка, як бы усе ведаюць, што квіткі як бы перад пад'ездкай становяцца даражэйшымі. Вось, аднак мы не можам паўплываць на гэтую сітуацыю ніяк, і кожны аплікант самастойна прымае на сябе гэтую рызыку чакаць альбо падавацца, рабіць за свой кошт альбо давацца на праграму. У нас такі самы прынцып, толькі 80 і 20%. Тое ж самае, толькі 75 і 25%. Дзякуй вялікі. І таксама адзначу каментары Эльвіры, як дасведчанай удзельніцы праграм мабільнасці. Вот я занатую каментар пра гатоўнасць кансультаваць. Мае пытанні зварочваюцца і як бы сканчаюцца, як і 1,5 гадзіны, на якія мы арыентаваліся. Калі ёсць тэрміновыя пытанні, можна паспець задаць адно, максімум 2. Калі не, то я хочу распавесці, што тыя пытанні, якія гучалі сёння і былі сабраны падчас рэгістрацыйнай формы, мы будзем апрацоўваць для гайдаў пра то, як скарыстацца праграмы мабільнасці і ў кантэксце такіх фокусных праграм, які на мабільнасць кіраваны, тое, пра што вялася гаворка сёння, але паразважаем і пра такія лайфхакі, куды як падавацца, каб фактычна быць мабільнымі і рэалізоўваць праекты ў розных краінах. І тут я маю на ўвазе тыя узгаданыя тыпы арганізацыі, гэта уласна рэзідэнцыі, і тут мы звернем увагу на самыя папулярныя інстытуцыі, якія прапаноўвалі рэзідэнцыйныя і прапануюць рэзідэнцыйныя праграмы ў краінах, дзе асела беларуская дыяспара ў большасці. Гэта праграмы фінансавання праектнага, якія ўтрымліваюць гэты кампанент мабільнасці, наколькі магчыма, і гэта далей. То бок ідзем апрацоўваць гэта ў якасці гайду інструкцыю, а таксама мапінгу такога кшталту арганізацый, таму пастараемся ўлічыць усе пытанні. І мы таксама заахвочваем сачыць за навінамі сектара, у тым ліку спецмерапрыемстваў і онлайн-сустрэч накшталт сённяшняй, якія будуць прысвечаны магчымасцям фінансавання, і нетворкінг унутры супольнасці беларускай і ўжо ў такім міжнародным маштабе нашым. Вялікі дзякуй за ўдзел нашым гасцям. Надзея, Наталя, Богдан. Вялікі дзякуй, што падзяліліся пэўнымі інсайтамі, назіраннямі пра то, як адбываліся праграмы. Спадзяёмся, што ўсё будзе працягвацца і адаптавацца пад кантэкст. Пакуль у нас фактычна паўза з гэтымі праграмамі. Чакаем мост будзе першым, але чакаем і наступныя ітэрацыі UFO Culture і Art Power Беларусь. Пры гэтым звяртаем увагу, што ёсць яшчэ еўрапейскія праграмы, на якія мы можам падавацца. Вялікі дзякуй і добрага вечара ўсім. Дзякуй, Кацярына. Дзякуй вялікі.